Гэта нельга назваць судом. Гэта можна разглядаць як цырк. Гэтак Павел Латушка назваў завочнае судзілішча над фігурантамі справы Каардынацыйнай рады. Што мае распачацца заўтра. Прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету не атрымліваў запрашэння ў суд і не плануе сачыць за яго хадою. Вітаю, шановное гаспадарства, з вами Анастасія Русецкая. Калі глядзіце нас на ютубе, подписывайтесь на наш канал Белсат Ньюс, ставьте падабайкі ды каментуйте, але з захаваннем бяспекі. Ну а мы пачынаем. І сёння ў выданні «Дэмакратычныя сілы Беларусі на эканамічным форуме ў Давосе». У праграме выступ Святланы Ціханаўскай пра абарону Еўропы і дыскусія аб эканамічных перспектывах для беларусаў. Расійскія самалёты ў Беларусі стартавалі двухтыднёвыя супольныя лётныя вучэнні. Тым часам Інстытут вывучэння вайны сцвярджае, што Крэмль рыхтуе вырашальную аперацыю. У Гомлі разглядаюць скаргу Ларысы Шчыраковай. Былая журналістка скардзіцца не толькі на затрыманне і арышт, але і на прымусовае психиатричное обследование. Скорее всего, это связано с тем, что она была активным человеком, активным белорусом, который не боялась высказывать свое мнение когда-то и вообще активно вела себя. И все, что сейчас все публичные люди, к сожалению, публичность их не защищает, а наоборот. Власти стремятся максимально подавить и на публичных людях даже сделать такое показательную такую порку, показательное такое наказание. Ну вот, к сожалению, так. Пачаўся судовы разгляд крымінальнай справы супраць журналіста і сябра Саюзу палякаў у Беларусі Анджэя Пачобута. Працэс пераносілі двойчы, але ўрэшце распачалі. Яго вядзе так званы суддзя Дмітрый Бубенчык. Журналіста судзяць паводле двух артыкулаў крымінальнага кодексу за нібыта заклік да санкцыяў і распальванне сацыяльнай варожасці. А фактычна за тое, што назваў напад Савецкага Саюзу на Польшчу ў 1939 годзе агрэсіяй і за артыкул пра беларускія паслявыбарчыя пратэсты ў польскіх медыях. З кастрычніка мінулага года Анджэй Пачобут значыцца ў кадыбіцкім спісе асобаў, датычных да тэрарыстычнай дзейнасці. Пачобут – адзін з тых палітычных вязняў, якія адмовіліся пісаць прашэнне памілавання на імя Лукашэнкі. Апошнім часам палітычнага вязня ўтрымліваюць у гарадзенскай турме нумар 1. Абвінавачанне выстаўленае Пачобуту хлусня. Гэтак дэмакратычная лідарка Беларусі Святлана Ціханаўская пракаментавала судовы працэс над Анджэем Пачобутам. Ціханаўскую цытуе буйное польскае выданне «Газета Выборча», карэспандэнтам якога і быў Анджэй Пачобут. Маскі рэжыму Лукашэнкі даўно скінутыя, і ён не клапоціцца пры захаванні нават падабенства даверу. Вось і абвінавачвае людзей у абсурдных рэчах. І вядома ж тое, што чакае Анджэй, нельга назваць судом. Гэта фарс. Гэта спроба знішчыць моцных і смелых людзей. Спроба зламаць Анджэя, а таксама майго мужа Сергея, пакаранага 18 гадамі зняволення, а таксама тысячы іншых людзей, пасаджаных рэжымам у турму. Але гэта таксама помста рэжыму за ўласны страх, помста за страчаны час. І ён відавочна гэта адчувае, таму ён такі злы. Мільёны грамадзян Беларусі выбралі шлях свабоды ў 2020 годзе. Гэта немагчыма спыніць. Мы бачым, што намаганні рэжыму ціснуць на Анджэя не дзейнічаюць. Калі восенню 2021 года яго схілялі прасіць аб памілаванні ў абмен на абяцанне вызвалення, ён адмовіўся. У выніку беларускі КДБ унёс Анджэя ў спіс асоб, датычных да тэрарыстычнай дзейнасці. Такім чынам, турэмныя ўлады вядуць улік, каму трэба змяніць умовы ўтрымання з жахлівых на невыносныя. Цяпер у Анджэя яшчэ менш кантактаў з навакольным светам, і яму не дазваляецца дасылаць пасылкі або грошы на дробныя пакупкі ў турэмнай краме. Але самае балючае, што так званыя тэрарысты пазбаўленыя спатканняў з сям'ёй. Права на тэлефонныя размовы, а часта і на лісты. Тым не менш, мы ведаем, што Анджэй трымаецца. Такія моцныя людзі, як Анджэй, прыводзяць беларускі рэжым у шаленства. У польскім Беластоку адбываецца акцыя салідарнасці з Анджэем Пачобутам. Там знаходзіцца наш карэспандэнт Алесь Ляўчук. Все падрабязнасці даведаемся ў яго наўпрост зараз. Алесь, вітаю. Бачу, што за тваімі плячыма даволі шмат удзельнікаў. Распавядзі падрабязнасці, як праходзіць акцыя. Значит, мы находимся на улице Вольной Беларуси у Белостоку. Тут месяца белорусское консульство. И сюда сегодня пришли белорусы, поляки
как выказать солидарность с Анджеем Почобутом. Такие акции у Белостоку проходят с весны 21 года, и каждый раз люди думали, что это последняя акция. Але, на жаль, прошло 2 года, и вот до сьогоднішнього моменту проходять эти акции. Тут прийшли як і білоруси, так і поляки. Наприклад, депутат польського сейму Роберт Тишкевич, великий сябр Білорусі, добрий знайомий Анджея Почобута. І він сказав, що без вольної Білорусі не буде вольних поляків у Білорусі, не буде ніякої вольності. І тому єдине, що зрозуміє влада Лукашенка, це нові санкції. І польська влада буде працювати в цьому керунку. Мы чуем, што воклічы, што крычаць, якія заклікі можа гучаць на акцыі? Так, гучаць акцыі. Люди зрабілі кашулі з партрэтам Анджея Почобута і скандуюць свабоду, вольнасць. Патрабуюць выпусціць журналіста, як яны кажуць, ён сядзіць толькі за тое, што ён казаў праўду, толькі за тое, што ён падтрымліваў палякаў. Дзякуй, Алесь. Гэта быў наш корэспандэнт Алесь Ляўчук з Беластоку, дзе адбываецца акцыя падтрымкі Анджея Почобута. І працягваем тэму. Сваё 56-годдзе сустрэў за кратамі старшыня аб'яднанай грамадзянскай партыі Мікалай Казлоў. У 2021 годзе ён ужо адбыў сваё пакаранне паводле палітычна матываванай справы. 3 месяцы арышту ў баранаўскім СІЗА нумар 6. Але ў ліпені 22-го палітыка затрымалі паўторна за ўдзел у паслявыбарчай акцыі пратэсту. Тым разам суд пакараў Казлова 2,5 гадамі калоніі. Каб падтрымаць вязня, напішыце яму ліст або дашліце паштоўку на адрас, які зараз з'явіцца на вашых экранах. Двума з паловаю гадамі хатняй хіміі пакаралі экскурсаводку Валерыю Чарнаморцаву і абвінавацілі ў арганізацыі ды ўдзеле ў дзеяннях, якія груба парушаюць грамадскі парадак. За кратамі жанчына правяла амаль 3 месяцы. Вырак у справе Валерыі Чарнаморцавай агучыла так званая суддзя Вольга Мельчанка ў судзе Савецкага раёну Менску. Валерыя Чарнаморцава вядомая не толькі як экскурсаводка, яна таксама сябра партыі Беларуская хрысціянская дэмакратыя і даследніца беларускіх вязняў ГУЛАГу. Валерыя брала ўдзел у стварэнні віртуальнага музею савецкіх рэпрэсій у Беларусі, і гэта не адзіная крымінальная справа, якая вяртае Беларусь да бальшавіцкіх рэпрэсіяў. Суда чакае грамадскі актывіст, уладальнік крамы «Сымбаль Біуай» Павел Белавус, якога рэжым Лукашэнкі абвінаваціў у, цытата, распаўсюджванні ідэяў беларускага нацыяналізму. Канец цытаты. Абвінавачанне слова ў слова паўтарае пастановы сумна вядомых троек, якія ў 30-е гады мінулага стагоддзя займаліся вынішчэннем беларускай эліты. І ўжо цяпер з намі ў студыі Алена Толстая, сустаршыня руху салідарнасці «Разам». Спадарня Алена, вітаю. Вось такія навіны сёння прыходзяць. Адразу, калі бачыш, што пакаралі чалавека, які даследаваў вязня ў ГУЛАГу, які спрычыніўся да стварэння музею савецкіх рэпрэсій, няўмольна паўстаюць паралелі паміж сённяшняй Беларусю і савецкім часам. Так, моё глыбокае прывітанне пані Валерыі, которую я добра ведаю. І яна не толькі даследчыца рэпрэсій савецкіх у Беларусі, яна сама асабіста запісала багата расповедаў былых вязняў ГУЛАГу. Яна праводзіла экскурсіі па курапатах, яна вадзіла людзей па ўсёй Беларусі, і гэта таксама тэма аднаўлення нацыянальнай памяці беларусаў. І калі сама патрапіла ў СІЗО нумар 1, гэта так званы Пішалаўскі замак, дзе сидзела вельмі вялікая колькасць беларускіх
нацыянальных дзеячоў. Першае, што сказала, гэта такі досвед, праз які я мушу прайсці, і мы бачым, што яна годна яго вытрымала. І, на жаль, мы не толькі такія паралелі зараз бачым з сталінскімі рэпрэсіямі, з катаваннем беларусаў у тым жа Пішаўскім замку падчас савецкіх рэпрэсій. Мы бачым, што нашае сённяшняе грамадства, на жаль, дайшло до таго, што вот тое, што чалавеку далі 2,5 гады хатняй хіміі, гэта абсалютна антызаконны прысуд, на які ніякае грамадстве бы немагчымы быў, акрамя сённяшняга у Беларусі лукашэнкаўскага. Мы сёння бачым, што мы радуемся, што чалавек можа проста ночыць дома. Хаця сённяшняга дня, адпаведна, у яе ёсць забарона на яе прафесію, і як экскурсавод яна ўжо не зможа працаваць, бо ў нее артыкул крымінальны, ну, так званы экстрэмісцкі. Калі вы ведалі яе асабіста, магчыма, вы ведаеце нейкія падрабязнасці пра цяперашні яе стан? Ну, мы бачым, што яна выйшла, і яна, канешне, сёння паказвала, і мы маглі бачыць усмешку людзей, которые сустракалі. Вось. Але мы ведаем і свайго асабістага прыкладу, і дачка моя прыйшла праз арышты і праз шматлікія сведчанні беларускіх палітзняволеных пра тыя катавальныя умовы, якія асабліва вот у гэтым сезону нумар 1 прымяняюцца да палітвязняў. І, канешне, мы павінны сёння, каб тэма беларускіх палітвязняў, она проста не сыходзіла з нашых інфармацыйных крыніцаў. Сёння ў нас такі багаты на інфармацыю дзень па судах. Вы сёння ўжо ўзгадвалі і суд над Павлом Белавусам, і над Андрыжэем Пачобутам, над Ларысай Шыраковай. І мы бачым, што вось гэта вот просто беларуская інтэлігенцыя, якая сёння фактычна знішаецца. Напярэдадні быў арышт і затрымка экскурсаводаў, таксама гідаў, якія вадзілі экскурсіі па Беларусі. І гэта настолькі моцная паралель не толькі з 1937 годам, про які вы казалі, там ГУЛАГ. Знішэнне беларускай інтэлігенцыі пачалося яшчэ з канца 29 года, калі быў нейкі там кіраўнік Маскоўскай камісіі па нацыянальнай працы ў Беларусі, который сказаў, што хопіць праводзіць, нават цытату магу сказаць, заігрыванне з беларускай інтэлігенцыяй. Менавіта адтуль пачаліся арышты спачатку, а потым до 1937 года мы пайшлі ўжо і да расстрэлаў беларускай інтэлігенцыі, которая захапіла ўсе колы беларускай інтэлігенцыі, і прафесарскі состав, і літаратараў, пісьменнікаў, навукоўцаў. Фактычна не было ні ўводнай галіны, дзе бы гэтыя рэпрэсіі не пракаціліся. І сёння ж таксама мы атрымалі інфармацыю пра тое, што кніжнае выдавецтва Янушкевіча атрымала забарону на друкаванне кнігаў у Беларусі. Вот акурат Янушкевіч пра гэта і напісаў. Я, дазвольце, працытую. Калі даведаліся, што афіцыйна ўжо нельга выдаваць кнігі ў Беларусі, выдавецтва Янушкевіч, ён напісаў: «Нічога ж не губляем, за намі Масква. У Беларусі дзеці і дарослыя не ўбачаць новых кніг пра Гары Потара, Ведзьмара, гаспадара Ледзянога саду, не будзе выданняў нобелевскіх лаўрэатаў, бо менавіта дзякуючы нам загучалі па-беларуску такія шкодныя ў двухкосці галасы Маркеса, Мюллера і так далей. На што жыхарам Беларусі шведскія, польскія дэтэктывы па-беларуску, фантастыка і гэтак далей. То есть гэта цалкам абмежаванне, каб мы не бачылі, так скажем, беларускага разумення свету не было. Ну, тут часто паўстае такая, как бы, супрацьстаянне, альтэрнатыва. Ідзе знішэнне беларушчыны, але як бы існуе нейкі рускі мір. І вот как бы этот вот русский мир, это ёсць нешта, якое падмяняе сабой украінскі свет, беларускі свет, свет заходняй цывілізацыі. Насамрэч, нават такая вот такое вызначэнне, як інструмент геапалітычнай імперскай агрэсіі Расіі, мне здаецца, ён не можа мець месца, таму што русский свет – это адсутнасць. Это не прысутнасць чаго-то. Это не прысутнасць нейкай там расійскай мовы ці літаратуры, это адсутнасць усялякай людскасці. І разглядаць сёння знішэнне Беларусі, беларуска-культурніцкай прасторы, мы не можам у адрыве ад знішэння сённяшняга Украіны. І вось тое, што мы называем рускім мірам, гэта вот забойства дзяцей у Дніпры. Толькі хіба што мы можам казаць пра тое, што Украіну знішаюць сёння фізічна, а Беларусь пакуль што маральна?
Я бы не списывала з рахункаў і забітых людзей падчас 2020 года. На жаль, мы не ведаем іх колькасці. Рэжым банды Лукашэнкі ўвесь час займаўся забойствам людзей з моманту свайго прыходу да ўлады. Увесь час мы про гэта забываемся. На жаль, і сёння, калі мы кажам пра 1441 афіцыйна вызнанага палітычнага вязня, гэта не тое, што вяршыня айсберга. Гэта нейкія проста адзінкі, которых мы ведаем афіцыйна прызнаныя. Таму што калі амаль год таму следчы камітэт казаў пра 11 000 крымінальных справаў, то колькі ж у нас палітвязня? Мы пра гэта не ведаем, і, на жаль, вот ініцыятыва «Дисsident Бай» дае больш за 1700 палітычных вязняў. Колькі іх мы не ведаем. І гэтая тэма, на жаль, яна мала гучыць. Вот сёння добра вы далі эту інфармацыю. Хацелася б, каб яна была штодня. Таму што сёння мы бачым, на жаль, ініцыятывы, якія скіраваны фактычна на капітуляцыю перад Лукашэнкам. І, на жаль, яны нейкія там перамовы, хаця такія блізкія палітвязняў, як муж Паліны Шарэнда-Панасюк, яны кажуць, што гэта не мае ніякай перспектывы, гэта што будуць новыя заложнікі. То, што мы назіраем. Людзей затрымліваюць па адміністратыўных артыкулах, потом навешваюць ім все новыя крымінальныя артыкулы, до таго дайшлі, што нейкія ўвялі новы артыкул за измену дзяржаве. Яшчэ адзін закладнік рэжыму, гэта Павел Белавус, акурат якога і абвінавачваюць у здрадзе дзяржавы. Я дазволю прачытаць меркаванне юрыста Михаила Кірулюка. Ён напісаў: Павел змагар за свабоду беларусаў, і гэта ў апошнія 200 гадоў аўтаматычна азначае выступ супраць каланіяльнай улады Расіі. Павел сеў у турму за тое, што дапамагаў беларусам згадаць пра сваю нацыянальную ідэнтычнасць. Здавалася, што б можа быць небяспечнага для велізарнай вайсковай машыны Расіі ў бяскрыўднай краме вышыванак і кубкаў з нацыянальнай сімволікай. Такая ж небяспека, як у магчымасці выступаць у судах народнай мове, дазволіць чытаць законы на нашай мове, небяспечна дазваляць гаварыць на працы на нашай мове і атрымліваць адукацыю. Ці гэта сапраўды такое падмінанне, абсалютнае ператварэнне Беларусі ў такі заходні край? Так, мы бачым, што мы не можам разглядаць сённяшнюю сітуацыю ў адрыве ад знішэння паплечнікаў, паўстанцаў Кастуся Каліноўскага, калі іх не проста забівалі, а нават не дазвалялі годна ўшанаваць іх. Калі мы не можам адарваць ад падзеяў савецкіх рэпрэсіяў, калі мы не можам адрываць ад усёй гісторыі Беларусі, у якой планамерна проста вынішалася ўсё беларускае, і Беларусь проста планамерна ператваралася ў калонію Расіі. І я думаю, што гэта проста захапленне трэба і паклон беларускаму народу за тое, што ў такіх варунках беларусы выжылі як нацыя і сёння працягваюць змагацца. І сёння трэба нам казаць сапраўды не пра перамовы з Лукашэнкам, а настойліва казаць пра вызваленне сапраўдных лідараў апазіцыі. Міколы Статкевіча, Паўла Северынца, Мікалая Казлова, пра которого сёння вы узгадывалі, Рыгоры Кастусёва. І менавіта, вы ж паглядзіце, у нас за кратамі знаходзіцца маса дзеячаў такіх культурніцкіх, як Геннадзь Драздоў. Ён намеснік старшыні руху салідарнасці разам, гэта выбітны мастак, сусветна вядомы, сёння за кратамі, хто пра гэта кажа. Гэта Алесь Пушкін, гэта тая ж Паліна Шарэнда-Панасюк, гэта Дзеніс Івашын, журналіст, які якраз казаў і па пагрозу вайны в Украіне, і пра сённяшнюю пагрозу у Беларусі. На жаль, замест гэтага мы бачылі напрыканцы года апытанне грамадскіх дзеячоў, журналістаў, у якіх мы чамусьці, на мой погляд, абсалютна беспадстаўна чулі пра зменшэнне, як быццам бы напрыканцы 23-го года колькасці палітычных зняволеных, фактычна да нейкіх сотняў. Сёння мы не бачым ніякіх такіх падстаў для такіх сцвярджэнняў. На жаль, сітуацыя пагаршаецца, і эта зачыстка Беларусі, яна непасрэдна звязаная з вайной в Украіне. І мы павінны пра гэта казаць. Але на ваш погляд, ці ёсць нейкія магчымасці захаваць беларусам беларускасць, сябе захаваць у такой сітуацыі? Што можа кожны зрабіць? На жаль, мы бачым, што акрамя саміх беларусаў зараз мы нікому не патрэбныя. Хіба што кожны народ патрэбны толькі сам сабе. Так, і таму вось гэтая задача і вызваленне
палітвязняў, вызвалення Беларусі ад лукашэнкаўска-пуцінскай банды, яна ляжыць менавіта на нас. І тое, што будзе кожны рабіць па меры сваіх сілаў, гэта, канешне, все павінна накіравана быць на вызваленне Беларусі. І я бы не хацела, каб былі какие-то ружовыя акуляры ў нас, бо далейшае развіццё падзеяў можа наўпрост зрабіць сітуацыю ў Беларусі яшчэ горшай. Таму трэба быць да гэтага гатовымі і трэба мець вялікую моц і вытрымку кожнаму беларусу, што я жадаю. Кожнаму, хто нас глядзіць. Так. Таксама. Добра, дзякуй. Дзякуй вам вялікі. За гэтую размову. Я нагадаю, у нас у студыі была Алена Толстая, сустаршыня руху салідарнасці «Разам». Ну, а мы працягваем нашае выданне. У Давосе пачаўся сусветны эканамічны форум, на які ў якасці спікера запрасілі і Святлану Ціханаўскую. Разам з беларускаю дэмакратычнаю лідаркаю на форум едуць прадстаўнікі аб'яднанага пераходнага кабінету ды і іншых дэмакратычных сілаў Беларусі. Выступ Святланы Ціханаўскай на форуме ў Давосе запланаваны двойчы, 17 студзеня разам з прэзідэнтамі Польшчы, Літвы, Паўночнай Македоніі ды міністраў замежных справаў Іспаніі. А таксама 19 студзеня разам з віцэ-прэм'еркаю Канады Хрысцію Фрыланд і губернатаркою штату Мічыган Грэтчэн Уітмер. Ціханаўская бярэ ўдзел у тэме пад назвай «Дзеля абароны Еўропы» і ў тэме жаночага лідарства. Гэта што датычыць асноўнай праграмы. Акрамя гэтага, 19 студзеня Ціханаўская правядзе дыскусію цалкам прысвечаную Беларусі на тэму беларускага бізнесу і эканамічнай перспектывы. Вядома, не абыдзецца без двухбаковых сустрэчаў, у тым ліку з кіраўніцтвам Еўракамісіі, спікерам швейцарскага парламенту, прэзідэнтам Еўрапейскага банку рэканструкцыі і развіцця ды іншымі палітыкамі. Палізняволенаму Сергею Ціханаўскаму могуць дадаць яшчэ да 2 гадоў зняволення. Палітыка і актывіста абвінавацілі ў злачынстве супраць правасуддзя паводле часткі 2 артыкулу 411 Крымінальнага кодексу Беларусі. Злоснае непадпарадкаванне патрабаваннем адміністрацыі папраўчай установы, якая выконвае пакаранне ў выглядзе пазбаўлення волі, здзейсненае асобай, асуджанай за цяжкое і асабліва цяжкое злачынства. У следчым камітэце заявілі, што Ціханаўскі сістэматычна не падпарадкоўваўся, цытата, законным патрабаваннем адміністрацыі папраўчай установы. Правакаваў канфлікты, у тым ліку з сукамернікамі. Нагадаем, што ўжо заўтра пачнецца завочны судовы працэс над жонкаю Сергея Ціханаўскага, абраную прэзідэнткай Беларусі Святланай Ціханаўскай ды іншымі сябрамі каардынацыйнай рады. Між іншага, выстаўленае абвінавачанне ў дзяржаўнай здрадзе. Пра гэта таксама іншае пагаворым з Франыкам Вячоркам. Гэта галоўны дарадца Святланы Ціханаўскай. Пераносімся ў Давос. Святар Франак, добрый вечар. Добрый вечар. Ну, як мы бачым, упершыню з 1992 года будзе прадстаўленая Беларусь, будуць прысутнічаць дэмакратычныя сілы Беларусі. Што гэта дае беларусам? Ну, мы вяртаем Беларусь на мапу Еўропы. На працягу 28 гадоў кіравання Лукашэнкам Беларусь была шэрай чорнай плямай, не ўваходзіла ў міжнародныя арганізацыі, такія як Рада Еўропы, і не запрашалі на міжнародныя форумы. І цяпер прыйшоў час нагадаць свету, што ёсць Беларусь. Беларусь краіна працавітых людзей, дзе ёсць паспяховыя бізнесы, ёсць журналісты. Ясна, што нам яшчэ належыць прайсці доўгі шлях, каб стаць часткай еўрапейскай супольнасці, еўрапейскага звязу, але мы на правільным шляху. І вось гэты форум у Давосе гэта магчымасць заявіць пра Беларусь на ўвесь свет, што мы тут, мы чакаем, мы змагаемся за сваю будучыню. Акрамя заявак пра тое, што Беларусь існуе, нейкая практычная карысць можа быць ад гэтага? Калі так, то якая? Ну, заявлена некалькі тэмаў дыскусіяў падчас сустрэчаў і выступаў Святланы Ціханаўскай. Адно гэта стратэгія ў дачыненні да Беларусі, якой яна павінна быць на 2023 год і як вырваць Беларусь з лап Пуціна. Другое гэта якім чынам падтрымаць прыватны сектар,
бізнесы, кампаніі, якія ўцякаюць ад рэпрэсіяў, тому што менавіта прыватны сектар быў адной з галоўных рухаючых сілаў пратэстаў 2020 году. Ну і гэта таксама прэзентацыя стратэгіі эканамічнай палітыкі Святланы Ціханаўскай. Адбудзецца мерапрыемства, прысвечанае Беларусі з удзелам беларускіх эканамістаў, і Святлана Ціханаўская абазначыць там асноўныя прынцыпы, якія яна бачыць лягуць у аснову новай Беларусі, што Беларусь будзе адкрытая для інвестыцыяў, адкрытая для свету, прыязная для прыватнай ініцыятывы. Магчыма, гэта менавіта тое, што хочуць пачуць патэнцыйныя інвестары і партнёры новай Беларусі. Ну, вось гэтая дыскусія прысвечаная цалкам Беларусі, дзе гаворка пойдзе пра бізнес і эканамічныя перспектывы. Тут гаворка пра бізнес, які цяпер вымушана за мяжой працуе, альбо для бізнеса, які з'явіцца пасля вызвалення ўжо ў дэмакратычнай Беларусі. І той, і той, і той. Першую чаргу дапамагчы тым бізнесам, якія выехалі праз рэпрэсіі з Беларусі, дапамагчы ім адкрыць свае справы, каб потым была магчымасць у іх вярнуцца ў Беларусь, калі такі момант настане. Другое, гэта падтрымаць прыватныя ініцыятывы, дробныя бізнесы, якія працягваюць працаваць у тым ліку Беларусі. Трэцяе, гэта распрацаваць інвестыцыйныя пляны для замежных бізнесаў, паказаць ім, якую карысць, якую выгоду яны могуць атрымаць, калі прыйдуць на беларускі рынок. Мы будзем спрабаваць сустрэцца з тымі кампаніямі, якія працягваюць працаваць у Беларусі, каб патлумачыць, чаму нельга падтрымліваць і фінансаваць лукашэнкаўскі рэжым. Але таксама будзе некалькі сустрэч, мы спадзяёмся, з кампаніямі, якія выказалі рашучы пратэст і вайне, і лукашэнкаўскай палітыцы, у тым ліку паўдзельнічалі ў адмене хакейнага чэмпіянату. Нам вельмі важна захаваць добрыя адносіны, тому што менавіта на гэтых адносінах будуць будавацца новыя магчымасці ў будучыні. Сёлета не будзе ніводнага прадстаўніка Расіі, ці гэта адкрывае дадатковыя магчымасці для дэлегацыі беларускай? Не будзе Расіі, затое будзе больш за 50 сусветных лідараў, прадстаўнікі заходняга свету, больш за 500 прадстаўнікоў, дырэктароў прыватных кампаніяў. Вот Святлана Ціханаўская зараз, пакуль мы з вами размаўляем, яна камунікуе з сусветнымі журналістамі, зараз Financial Times, хвіліну назад быў Reuters. Гэта ўсё магчымасць выхаду, пошуку новых сяброў і партнёраў. Расія ў цяперашняй сітуацыі нам не сябра і не партнёр. Расія для нас галоўная пагроза. І таму сюды ў Давос мы ехалі. Спадар Франак, ці вы нас чуеце? Мы бачым, што ў нас нейкія праблемы з сувяззю, і пакуль што спадар Франак хіба што не выходзіць на сувязь. Ён распавядаў нам пра эканамічны форум у Давосе, тое, што расійскай, як вядома, дэлегацыі не будзе сёлета, а гэта значыць, што можна знайсці супрацоўніцтва у першую чаргу з еўрапейскімі. Мы абавязкова да гэтай тэмы будзем вяртацца ў бліжэйшыя дні, а пакуль што працягваем выданне. Лукашэнкаўскія прапагандысты Григорий Азаронак, Ігор Тур, Александр Шпаковскі і генеральны дырэктар тэлеканалу СТВ Александр Асеенко трапілі ў санкцыйны спіс Украіны. Адпаведны ўказ за нумарам 23/2023 падпісаў 15 студзеня прэзідэнт гэтай краіны Владзімір Зяленскі. Усяго ў санкцыйным спісе Украіны разам з запальнымі беларусамі 198 асобаў. Сярод іх культурніцкія дзеячы Расіі, а таксама расійскія прапагандысты. Указ Зяленскага набыў моц з даты яго падпісання і будзе дзеяць 10 гадоў. Асабліва ў дакуменце падкрэсліваюць, МЗС Украіны павінна праінфармаваць кампетэнтныя органы ў краінах Еўразвязу, ЗША ды і іншых дзяржавах, каб яны таксама ўвялі санкцыі супраць гэтых 198 чалавек. Працягнем тэму з медыаэкспертам Паўлюком Быкоўскім. Спадар Паўлюк, добры вечар. Вітаю вас. Ну, вось мы бачым, уключылі беларускіх прапагандыстаў у гэты спіс, але чаму цяпер, на вашу думку? Ну, напэўна, прыйшла чарга. І калі мы можам так паглядзець, напэўна, хтосьці з іх з'ездзіў на вайну, адзначыўся там, ну, хтосьці адзначыўся толькі прамовамі. Ну, дарэчы, з'ездзіў на вайну. Мы бачылі там гладкую, але яе ў гэтым спісе няма. Чаму, як вы думаеце? Ну, не прыйшла чарга. Тут, насамрэч, напэўна, не мае сэнсу нават гадаць,
чаму і як у якой чарговасці людзі туды трапляюць, ну, у нейкай ступені это все равно бюрократыя. Але з іншага боку мы бачым, як Александр Шпаковскі, адзін з яркіх прадстаўнікоў прапаганды, святкуе крымскім віном, адзначае гэтую падзею. То бок для іх абсалютна не мае значэння уключэння ў гэты санкцыйны спіс. Не ведаю, ці мае значэнне, але тое, што такі стыль паводзінаў, такі адказ, ну, гэта разумна, бо калі б яны плакалі, то это было бы зусім ужо прызнаннем таго, што яны пацярпелі. А так яны займаюць быццам бы іншую пазіцыю, быццам бы это узнагарода. Ну, это нормально. Вось акурат мы маем магчымасць паглядзець, як ён святкаваў, вось у яго ўсё ў парадку. І тым не менш крымскае віно, ікра, гэта на паказ. Ну, безумоўна, але я, шчыра кажучы, не думаю, што настолькі важна, як яны да гэтага ставяцца. Важна тое, што ёсць рашэнні, якія прымаюцца паслядоўна, і рашэнні, якія адзначаюць, хто ёсць ворагам украінскай дзяржавы, і украінская дзяржава пра гэта заяўляе. Ну, мы гэта назіраем. А тое, што ў гэтыя шэрагі трапілі прапагандысты, ну, прыйшла іх чарга, это не болей за тое. На вашу думку, далей будзе працягвацца, пашырацца гэты спіс? Будуць уваходзіць іншыя прадстаўнікі прапаганды беларускай? Ну, мне падаецца, тут больш важна не тое, што менавіта ці будзе пашырацца, хутчэй за ўсё будзе пашырацца. Больш важна тое, што украінская дзяржава вызначаецца з канкрэтнымі асобамі ў Беларусі, каго яна не хоча бачыць у сябе. І гэты спіс сапраўды пашыраецца, але гэты спіс, безумоўна, не будзе ахопліваць абсалютна ўсіх, бо па крайняй меры да гэтага моманту украінская дзяржава не спальвае масты, каб была магчымасць мець амбасадара ў Мінску і вырашаць нейкія пытанні. Таму хутчэй за ўсё працэс будзе паслядоўным, але не 100%. Украіна вызначаецца, а што з беларусамі? Калі параўноўваць уплыў магчымы прапаганды, якая льецца ў першую чаргу з тэлевізараў, то ці можам мы сказаць, што больш беларусаў адвярнуліся ад тэлебачання пасля таго, як пасля 2020 года мова варожасці на першыя пазіцыі выйшла ў беларускім тэлебачанні? Ну, такіх дадзеных няма, каб можна было сказаць, што сапраўды адвярнуліся. Ёсць і ўвогуле складана зараз правадзіць сацыялагічнае пытанне ў Беларусі, але вот, напрыклад, лістападаўскія дадзеныя Chatham House паказваюць, што прыкладна 50% беларусаў все ж таки глядзяць беларускае тэлебачанне, розныя тэлеканалы, давярае прыкладна палова з іх, але людзі, якія глядзяць і незалежныя медыі, пры гэтым прызнаюцца ў пытаннях, не баяцца прызнацца, всяго недзе на 10% пунктаў меней. Это не такая вялікая розніца, і нават цяжка сказаць, які тут узровень страху, бо то, што чалавек прызнаецца, што он глядзіць экстрэмісцкія каналы, чытае іх, это все ж таки небяспечна можа выглядаць для чалавека, які удзельнічае ў пытанні. Таму все складана. Я бы сказаў інакш. Вельмі часта людзі глядзяць дзяржаўныя медыа для того, каб зразумець, што там задумала начальство, як это паўплывае на маё жыццё. Каб ведаць ворага ў твар? Ну, можа ворага, ці проста прадказваць будучыню. Начальство можа не скажа праўды, але я, можа быць, здагадаюся па тым, як оно трымаецца ў кадры, што там все ж таки будзе па-сапраўднаму, ці будзе, як там казаў Пракаповіч, што не будзе дэвальвацыі, ну, нехта зразумеў яго, што будзе. Вот зараз кажуць, што не будзе мабілізацыі, не будзе іншага. Все гэтыя рэчы людзі спрабуюць ацаніць самастойна. І хтосьці для гэтага чытае незалежныя медыа, а хтосьці спрабуе сам разабрацца, паглядзеўшы дзяржаўныя тэлеканалы. Але з іншага боку, крытычнае мысленне не заўсёды прысутнічае, і чалавек проста успрымае тую інфармацыю, якую атрымлівае з тэлебачання, і нават калі ён разумее, што яны кажуць няпраўду, хлусяць, але дзесьці на падкорку ўваходзіць гэтая інфармацыя. Што з гэтым рабіць? Ну так, безумоўна, тут нельга сказаць, што чалавек будзе абароненым, калі ён будзе карыстацца гэтымі каналамі камунікацыі. Бо разабрацца, дзе праўда, дзе хлусня, там складана, і вельмі часта там напіраюць на эмоцыі. Ну, увогуле прапаганда любіць працаваць з эмоцыямі. Але я бы сказаў, што з майго досведа працы журналістам, от калі я доўга знаходзіўся, слухаў прамову Александра Лукашэнкі, ці быў на яго прэс-канферэнцыі, мне трэба быў час, каб размагніціцца, каб паглядзець, што, можа быць, нешта па-іншаму выглядае. І гэта пры тым, што ў
меня ёсць досвед і крытычнае мысленне і праца з інфармацыяй. Вот я про это і кажу. Але разам з тым мы не можам загадаць людзям глядзіце ці не глядзіце. Людзі самі выбіраюць, што ім глядзець, і якім чынам прымаць рашэнні. А вынік, нехта паверыць, нехта не паверыць. Нехта будзе весці ў Варшаву соль, бо ў Польшы быццам бы солі няма. Всё ёсць. Яшчэ такой момант. Беларусы заўсёды былі спажыўцамі расійскай інфармацыйнай прасторы, так? То есть расійскае тэлебачанне заўсёды было даступнае. Але расійская павестка была сама па сабе. Беларускае тэлебачанне мела нейкую сваю. Цяпер мы фактычна маем і там аднолькава. Як гэта паўплывае на беларусаў? Глядзіце, насамрэч, это крышечку перабольшвання наконт таго, што людзі беспасярэдна глядзелі расійскае тэлебачанне, бо беларускія ўлады мелі руку на рубільніку, што транслюецца ў Беларусі. І таму замест РТР глядзелі РТР Беларусь, замест НТВ Беларусь і так далей. І там былі свае перадачы таксама. Былі, але навіны у тым ліку былі. Я проста да таго, што ў гэтых навінах магло чаго-небудзь не хапаць. Выразаць. І такія прыклады мы фіксавалі ў свой час. Зараз людзі могуць верыць па старынцы таму, што прывыклі верыць, это ж з Масквы паведамляюць, а хтосьці, наадварот, будзе не гатовы ўспрымаць такого кшталту інфармацыю, бо яна стала занадта эмацыйная. І вот як вы пазначылі, што мова варожасці там прысутнічае. Яна там прысутнічае вельмі моцна зараз і выкарыстоўваюцца выразы, якіх у нармальных навінах быць не можа. Альтэрнатыўнае найменаванне замест узброеныя сілы Украіны, напрыклад, там могуць сказаць, што это фашысты, там ці штосьці падобнае, і гэта людзей можа адштурхоўваць. Але разам з тым людзі могуць это слухаць і прывыкаць да такіх выказванняў і не звяртаць на іх увагу. Таму адназначнага рашэння такога няма. Але калі б запыталіся мае парады людзі, якія б мне давяраюць, я б ім сказаў, трэба рабіць перапынкі, калі вы глядзіце такое, калі вам трэба это глядзець. Бо інакш можна сапраўды трапіць у паток і ім застацца. Таксама сёння мы ведаем, што распачаўся суд у справе Анджэя Пачобута, і дазволю цытату. Галоўны рэдактар выдання «Газета Выборча» польскага Адам Міхнік падзякаваў палізняволенаму за выдатную барацьбу за права на свабоду такімі словамі: «У інтарэсах дыктатураў, такіх як Лукашэнкі ў Беларусі, у тым, каб ізаляваць і прымусіць нас паверыць, што мы адны. Я хачу, каб адсюль ішоў сігнал ад польскіх сяброў Анджэя Пачобута. Вы не самотныя, мы з вамі і будзем з вамі». Ці сапраўды, пазбаўляючы нас інфармацыі, таксама ў нейкую пэўную самотнасць нас спрабуюць і ўсіх беларусаў загнаць? Сапраўды гэты фактар ёсць, але зараз не тыя часы. Калі за савецкім часам людзі все ж таки адважвалі слухаць замежныя галасы, хаця за гэта маглі і пакараць, то сёння ёсць інтэрнэт. І з таго моманту, як все ператварылася ў такую інтэрнэт-вёску, дзе інфармацыю немагчыма спыніць, то гэта не ёсць эфектыўным. Прапаганда эфектыўная тады, калі яна мае манаполію, калі яна масіраваная, калі людзі не даюць ёй быць масіраванай, і калі яны маюць доступ да альтэрнатыўных крыніц інфармацыі, а не сакрэт, што статыстычныя пытанні паказваюць, што беларусы маюць доступ да VPN і іншых спосабаў абыхода інтэрнэт-цэнзуры. Таму все ж таки для шмат каго гэта працуе. Іншае пытанне, што чалавек, якому не вельмі цікава штодня здабываць альтэрнатыўную інфармацыю, яму сапраўды робіцца няўтульна, бо ён бачыць толькі адну інфармацыю. Я кажу пра людзей, якія знаходзяцца на волі. У турме людзі, безумоўна, слухаюць толькі дзяржаўнае радыё, толькі дзяржаўнае тэлебачанне, там прымусова іх прымушаюць это все слухаць. Але я думаю, таксама крытычна, так як вы казалі. Так, крытычна, але у іх менш магчымасцяў атрымаць інфармацыю звонку, і таму тыя лісты, якія яны атрымліваюць, калі да іх даходзяць гэтыя лісты, яны даюць магчымасць все ж таки па-іншаму убачыць сітуацыю, што іх все ж таки нехта падтрымлівае. Але калі мы ведаем, што з інтэрнэтам змагацца бессэнсоўна, чаму рэжым Лукашэнкі, чаму ў Маскве па-ранейшаму тэлебачанне ставяць на першае месца і спрабуюць унесці свой парадак? Яны жывуць у іншай рэальнасці? Сапраўды, даволі часта рашэнне пра такія рэчы прымаюць людзі сталага веку, якія самі не жывуць в інтэрнэце. І для іх гэта не зразумела, бо калі яны прыходзілі да ўлады яшчэ такіх
цікавых рэчаў не было, ці яны не былі масавымі, ці яны не былі такімі цікавымі. Это один момент. А другі момент – даследаванне по китайскому фаерволу показало, что ён у значнай ступені з'яўляецца эфектыўным, але Кітай, у адрозненні ад Расіі, тым больш ад Беларусі, здолеў стварыць цэлую экасістэму, у якой можна жыць не выходзячы. А ў нас экасістэма все ж таки сусветная. Той самы YouTube, ён вельмі патрэбны не толькі тым, хто хоча мець навіны, але тых, хто хоча правільна прыгатаваць качку, адрамантаваць машыну, зразумець, як настроіць свой гаджет. І это все робіцца людзьмі, якія не зарабляюць на гэтым грошы, яны проста выкладваюць сваё відэо, дзеляцца сваім контентам. Таму дзяржава можа прапанаваць замест гэтага толькі тое, што зроблена наўмысна. І гэта не ёсць сапраўднай заменай, таму ў Расіі збанкрутавалі і Рутюб, і іншыя спробы замяніць YouTube. І што датычна, апошняе пытанне, што датычна даверу беларусаў, калі мы кажам пра тое, што незалежныя СМІ мусілі выехаць і працуюць здальня, не ў той сітуацыі, ці не падае ад гэтага давер беларусаў да інфармацыі незалежных СМІ? Ну, такое сапраўды фіксуюць некаторыя пытанні, але я бы сказаў, што не все выехалі, ёсць тыя, што засталіся, асабліва рэгіянальныя медыя, але яны сталі больш абачліва выказвацца. Тыя, што засталіся, мусяць разумець, што некаторыя выказванні будуць небяспечнымі. Тыя, што выехалі, у іх ёсць, можа быць, не супадзенне тонам пры паведамленні навінаў. Некаторыя рэчы падаюцца як нешта вельмі важнае, але гэта не хвалюе людзей у Беларусі. І наадварот, тое, што хвалюе людзей, можа падавацца нам, людзям, які знаходзяцца звонку, як нешта неважнае. І мы проста не звяртаем увагу на некаторыя рэчы. Пра некаторыя рэчы мы кажам істэрычна, пра некаторыя рэчы мы кажам занадта спакойна. Мы можам не трапляць у тон з нашай аўдыторыі ў Беларусі. І гэта якраз тое, над чым все рэдакцыі незалежных медый, якія мусілі выехаць, працуюць, каб перадолець гэты разрыў, гэту дыстанцыю. Ну і трэба сказаць, што шмат у каго гэта атрымліваецца зрабіць. І гэта акурат тое, чаго спрабуе дамагчыся рэжым, але перашкодзім? Натуральна. Дзякуй за размову. Нагадаю, маім і спадарства госцем быў Паўлюк Быкоўскі, медыэксперт, а мы працягваем выданне. Ва ўзросце 95 гадоў памерла знакамітая італьянская акторка Джина Лолабриджида. Самымі знакамітымі карцінамі, дзе яна здымалася, лічыцца «Фан-фан тюльпан» і «Сабор Парыжскай Божай Маці». За сваю кар'еру Лолабриджида знялася больш чым у 60 фільмах. Яна працавала з Фрэнкам Сінатрам і Жерарам Філіпам. У 2018 годзе акторка атрымала зорку на галівудскай алеі славы. Пераносімся ва ўкраіну, дадому ва ўкраінскім Дняпры, у які 14 студзеня трапіла расійская ракета, мясцовыя жыхары нясуць кветкі ды дзіцячыя цацкі. У выніку удару па жылым сектары загінулі 40 жыхароў Дняпра і яшчэ 75 чалавек пацярпелі. Служба бяспекі ўкраіны заявіла, што ўстанавіла асобы расійскіх вайскоўцаў, датычных да гэтага злачынства супраць мірнага насельніцтва. Сегодня пришли, посмотреть просто, соболезновать, посмотрела врача. Все очень тяжело, людей очень жалко. Сказать
как от Бога, Царство всем небесное, тех, кто погиб, и выдержать тем, кто остался жив. Зрелище очень печальное, людей жалко. Мы все могли бы оказаться на их месте. Я сегодня первый раз, а дочка с зятем приходили в первый день. Зять хотел помогать разбирать завалы. Ну, не допустили. Сказали, что не надо. Так, ми також з молодим чоловіком приїхали. Мы з молодым чалавекам прыехалі сюды, прынеслі кветкі, каб ушанаваць усіх загінулых. Моя сяброўка жыве ў гэтым раёне, і яна ў шоку ад гэтага. Яна была ў дома і чула гэты выбух. Я не магла паверыць, што гэта траплянне ў будынак. Мы ўсе жывём у такіх будынках, і кожны уявіў сябе на месцы гэтых людзей. Гэта вельмі страшна. Федэральны канцлер Нямецчыны Оляф Шольц прыняў адстаўку Крыстыны Лямбрэхт, якая займала пасаду міністра абароны гэтай краіны. Паводле заявы Лямбрэхт яна мусіла пайсці ў адстаўку, бо, цытата, «пільная ўвага медыяў да ейнай асобы робіць немагчымую ўстаноўку прыярытэтаў у сферы палітыкі, бяспекі, дзеля інтарэсаў грамадзянаў Нямецчыны». Ужо былую міністарку абвінавачвалі ў тым, што пасля шырокамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну яна не здолела прывесці нямецкай арміі ў добры стан, на мадэрнізацыю якой былі вылучаныя 100 мільярдаў еўраў. Таксама эксперты кажуць, што рашэнне пайсці ў адстаўку было выкліканае і міжнародным ціскам на Нямецчыну, каб тая павялічыла сваю дапамогу ўкраіне ў вайсковай галіне. Лямбрэхт мелася ў гэтую пятніцу ўзяць удзел у сустрэчы міністра обороны краінаў захаду ў фармаце «Рамштайн». Навіны вакол Украіны абмяркуем з нашымі госцямі. Гэта Александр Атрошченко, журналіст выдання «Реформбай». Добрый вечар. Добрый вечар. А таксама з намі на сувязі Дзяніс Трубяцкі, корэспандэнт нямецкіх сродкаў масавай інфармацыі ва ўкраіне. Спадар Дзяніс, добрый вечар. Добрый вечар. Пачну з пытання акурат да вас, спадар Дзяніс. Міністарка абароны сыходзіць у адстаўку і кажа пра тое, што гэтае рашэнне у тым ліку звязанае з ціскам на Германію, ад якой патрабуюць павялічыць вайсковую падтрымку Кіева. Ці гэты крок, што можа далей быць пасля гэтага кроку, пасля гэтай адстаўкі? Ну, я надеюсь, что после этого будет лучше, потому что госпожа Ламбрехт была достаточно провальным министром с точки зрения коммуникации, но и действительно с точки зрения того, что ситуация в бундесвере довольно сложная, и она точно не стала лучше после вот этого ее времени на посту. Мне кажется, правда, что вся эта история со внешним давлением на Германию именно в контексте персонала Ламбрехт, она немножко надумана, потому что, во-первых, поставки вооружения – это тот вопрос, который решается, мне кажется, напрямую через кабинет Шольца, и, во-вторых, просто настолько много скандалов было связано с этой персоналией именно внутри Германии. Последний раз ее новогоднее обращение, да, на личном инстаграм-канале, ну, там на фоне петард в Берлине, на фоне фейерверков, и она говорила, что, грубо говоря, война в Европе дала мне там много знакомств и такие абсолютно странные вещи. И просто в какой-то момент стало понятно, что долго она находиться на этом посту не может. Но, естественно, немножко сложно и странно то, что эта отставка происходит сейчас перед встречей контактной группы «Рамштайн» 20 числа. Это не лучшее время, но решение, конечно, правильное и хорошо, что так. Але ці зведчыць гэта пра тое, што еўрапейская супольнасць ад свайго кіраўніцтва дамагаецца большай падтрымкі ўкраіны? Ну, в принципе, конечно, тут, конечно, в целом история о том, что, да, нужно больше поддержки для Украины, но что касается немецкого общества, конкретно там все довольно сложно в контексте вопроса поставки боевых танков, да, потому что, в принципе, ситуация такова, что Шольц, как канцлер, он, в принципе, не против, если говорить максимально просто, но вот его партия, которая основная в коалиции, она там
важнейшие люди из фракции, включая главу фракции Мюцениха, они, в принципе, высказывались о том, что это возможная эскалация, и они это высказывали в прессе на протяжении очень долгого времени, и сейчас сказать, что в обществе большинство за поставку боевых танков, нельзя, и это частично связано с тем, что, опять-таки, ведущие социал-демократы такую повестку продвигали, которая, не совсем линия Шольца, и там, конечно, в коалиции еще две партии, зеленые сильно за, а свободные демократы, но они, грубо говоря, более-менее за. Так что тут, конечно, на это именно решение, которое, наверное, скорее всего, будет принято в ближайшее время поставлять танки Украине конкретно, тут повлияло или повлияет внешнее давление, и мне кажется, что все-таки осознание именно в кабинете у канцлера, в кабинете у Шольца, что это действительно нужно делать и для безопасности Украины, и для безопасности Европы. З Нямецчыны перанясемся ў Беларусь. Спадар Александр, як вядома, сёння распачаліся сумесныя беларуска-расейскія лётныя вучэнні. Вайсковы эксперт Мікола Саламаха назваў іх граннем на нервах. Ці сапраўды гэта выключна гранне на нервах, на вашу думку? Зразумела, асноўная функцыя гэтых вучэнняў гэта гранне на нервах, гэта адцягванне украінскіх сіл з найбольш гарачых участкаў фронту. Але я б сказаў, што тут яшчэ ёсць некалькі важных функцый. Па-першае, гэта ўсё ж такі пэўная матэрыяльная дапамога расійскім войскам у ліку навучання. А па-другое, гэта працягванне спробаў яшчэ больш увагнаць клін, пасварыць беларускі украінскія народы, якім ніколі не было чаго дзеліць, якія заўсёды былі на адным баку, у якіх заўсёды быў адзін вораг, і вось гэтая сварка, якая па думкі Пуціна будзе потым дзесяцігоддзямі псаваць адносіны паміж нашымі братнімі народамі, гэта таксама адна не самая неважная частка гэтых усіляў. А ці можам мы казаць, што магчымая нейкая правакацыя, альбо, напрыклад, расійскі самалёт, умоўна уявім сітуацыю, трошачкі закране украінскую тэрыторыю, і адпаведна ён будзе атакаваны, і гэта пачатак для чарговага наступу з тэрыторыі Беларусі. Такі варыянт магчымы? Ведаеце, можна узгадаць старую карыкатуру часоў мюнхенскага крызіса, калі Гітлер прыцягваў войскі на мяжу Чэхаславакіі, там запыталі, для чаго столькі войскаў. Адказ, на выпадак якой-небудзь правакацыі. А калі правакацыі не будзе, як жа не будзе, калі там усе войскі на мяжы. Вядома, што прысутнасць сілаў, правядзенне такіх мерапрыемстваў вельмі павышае магчымасць інцыдэнтаў, нават калі ні адзін з бакоў гэтым не будзе зацікаўлены, гэта проста можа адбыцца. Спадар Дзяніс, якое вашае меркаванне наконт гэтых вучэнняў лётных у дадзеным выпадку на тэрыторыі Беларусі? Мне кажется, мы глобально находимся сейчас в такой ситуации, в которой в этой войне возможно абсолютно все, и мы не особо понимаем на самом деле, где будут следующие наступления, и наступления какой стороны. То есть то, что мы, допустим, сейчас понимаем о ситуации под Бахмутом, это то, что там, наверное, все-таки самые сильные силы, извините за тавтологию, украинских войск не задействованы. Понятно, что Украина готовит свои наступления, Россия готовит свои наступления, и я считаю, вариант, при котором будет новое наступление со стороны Беларуси, будь то на запад Украины, будь то снова в направлении Киева, абсолютно реальным. И мне кажется, что воспринимать слова генерала Залужного, которому здесь в украинском обществе огромное доверие, что это реально, нужно действительно всерьез. Другое дело, что сил для по-настоящему успешной операции, мне кажется, все-таки недостаточно, особенно когда мы говорим про Киев, хотя, конечно, есть вот эти варианты с тем, что все-таки усложните логистику поставок западного вооружения, но, возможно, в этом и задумка россиян, потому что, да, как бы основная история, естественно, в том, чтобы сковать и задействовать там в других действиях довольно сильные украинские войска, а судя по тому, что я, в принципе, так слышу от коллег, от военных, мы понимаем, что на украинском фронте, с украинской стороны на разных участках ситуация разная. Но если говорить именно про ситуацию с украинской стороны на границе с Белоруссией, то Украина там очень хорошо готова. Но опять-таки это достаточно серьезные силы, которые в идеале для Украины хотелось бы, наверное, задействовать где-то в другом месте, а не держать их просто там.
Што да ўдзелу Беларусі, то гэта натуральна не толькі ўварванне і не толькі падтрымка расійскіх вайскоўцаў на тэрыторыі Беларусі. Прыватнае ахоўнае прадпрыемства «Гардсервіс», якое мае дазвол на ўжыванне агнястрэльнай зброі, нібыта рыхтуе беларусаў да ўдзелу ў вайне Расіі супраць Украіны. Такая інфармацыя з'явілася на сайце Deutsche Welle. Пра ўдзел «Гардсервісу» у баявых дзеяннях на тэрыторыі Украіны паведаміў і Валерый Сахашчык, які займаецца пытаннямі абароны і нацыянальнай бяспекі ў аб'яднаным пераходным кабінеце. Нашаму тэлеканалу гэтую інфармацыю пракаментаваў сузаснавальнік беларускага згуртавання вайскоўцаў Сергей Бульба. Давайте паслухаем і вернемся до нашай размовы. Это чисто ахоўная фірма. Як бы з захаваннем усіх як бы традыцыйных алгарытмаў. Яны рыхтуюць як і фізычную ахову, это асабістая ахова, так і першы перыметр і другі перыметр. Яны цалкам забяспечваюць, яны разумеюць, што пры ўзнікненні нейкай нештатнай сітуацыі яны цалкам мусяць забяспечыць бяспеку сем'яў прыдворных бізнесменаў. Глядзіце, калі мы глядзім, што СБП канкрэтна служба бяспекі прэзідэнта, яна будзе апекавацца непасрэдна прэзідэнтам і на тым, хто называе сябе прэзідэнтам. І ягоным атачэннем, ягонай сям'ёй. А вот усе астатнія алігархі прыдворныя, яны таксама хочуць мець гарантыю сваёй бяспекі, для этого і быў створаны Гардсервіс. Гэта такая як бы ахоўная фірма над усімі міліцыямі, спецназамі, КДБ і гэтак далей. Я правильно разумею? Абсолютно вы правильно разумееце, да. Якая дазволеная, якая так мае індульгенцыі на ўсе выпадкі жыцця. І задача якой якраз вот забяспечыць, паўтараюся, это захаваць бізнес першага і прыдворных. Спадар Александр, згодная з такім меркаваннем? Ну, я згодна, але гэта не выключае магчымасць выкарыстоўвання працаўнікаў гэтай фірмы ва ўкраіне, тому што вайна гэта не толькі беспасрэдна там баявыя кантакты, гэта неабходнасць ахоўваць пэўныя аб'екты, гэта неабходнасць праводзіць каральныя паліцэйскія аперацыі, гэтак далей. Мы бачылі, калі падчас зімовага наступу на Кіев, там таксама былі калоны Росгвардіі, фактычна аналага беларускага МАПа, які ехалі з шчытамі, з кійкамі гумовымі, і, напэўна, ўжо рыхтаваліся да выканання карных місій. Таму я б не сказаў, што тое, што чым я абсалютна згодны, што сказаў Сергей Бульба, гэта выключае прымяненне такіх сілаў у вайне супраць Украіны. Спадар Дзяніс, магчыма, вы хочаце дадаць нешта да гэтага пытання? Да, в принципе, нет. Но мне кажется, что здесь это больше такая чисто внутренняя белорусская повестка, про которую мне сложно что-то судить с Киева. Трошечки у беларускай павестцы застанемся. Ёсць яшчэ такі момант. У Асіповічах ходзяць расійскія вайскоўцы, і жыхары кажуць пра тое, што яны трошки дзікаватыя, панурыя, і пры гэтым шукаюць жонак. І тут пытанне, як беларусы увогуле ўспрымаюць, то есть яны дыстанцуюцца, атрымліваецца, ад вайскоўцаў, ад вайны, яны прызвычайныя з аднаго боку Асіповічах, што вайскоўцы ёсць, але з іншага боку гэта не мы. Ну, конечно, на жаль, гісторыя беларускага народу так складывалася, што людзі прызвычаіліся к таму, што адны акупанты змяняюць іншых, заўсёды лепей неяк ад іх дыстанцавацца, таму што ні адзін акупант ніколі не прадстаўляў інтарэсы беларускага народу. Зразумела, што людзі будуць дыстанцавацца хаця б дзеля сваёй бяспекі. Вяртаючыся да магчымага развіцця падзеяў у вайне і да меркавання аналітыкаў Інстытута вывучэння вайны, спадар Дзяніс, да вас хацелася б задаць такое пытанне. Ёсць 3 сцэнары, так, аналітыкі называюць. Гэта расійскія войскі зойдуць з боку Луганскай вобласці, другое гэта аперацыя па разгроме контрнаступу ЗСУ, альбо паўторны напад з Беларусі. Ці можаце сказаць, які, на вашу думку, варыянт будзе абраны? Возможно, что в той или иной вполне может быть, что все 3 варианта в какой-то степени, потому что, допустим, много сейчас размышлений по поводу возможного наступления России на запорожском направлении, и мы при этом
понимаем, что для Украины это, естественно, основная стратегическая цель все-таки отвоевать вот этот сухопутный коридор в Крым, который образовался. Это для Украины просто стратегическая цель номер один, и все это прекрасно понимают, и все при этом прекрасно понимают, что основная цель России все-таки, как ни крути, при том, как эта война развивается сейчас, то есть мы глобально это понимаем, какая цель у России, это сделать просто из Украины государство под своим контролем, но если говорить именно про эту фазу, то, конечно, тут концентрация на Донбассе. И при этом, как я уже сказал, я вот не совсем ожидаю все-таки наступления со стороны Беларуси, но, повторюсь, опять-таки, я совершенно не исключаю, что оно может быть в таком вот полуформате, где вроде как россияне ни на что серьезно и не рассчитывают, но при этом просто хотят там сковать войска и занять украинские войска чем-то другим. То есть тут вполне возможно абсолютно все, но главное, конечно, это то, что фокус россиян все-таки на Донбассе, а Украина, конечно, будет концентрироваться в первую очередь на сухопутном коридоре в Крым, именно потому что это имеет абсолютно важнейшее стратегическое значение, но это не значит, что, допустим, первое наступление Украины может быть именно там. Мы видим, что Генштаб ВСУ, он, в принципе, очень серьезно смотрит на вот этот эффект неожиданности, что мы видели там в случае с контрнаступлением на Харьковской области. Но повторю еще одну мысль в завершение, это то, что вот сейчас, мне кажется, обе стороны понимают, что наступательные действия возможны буквально где угодно и вполне вероятны. Святар Александр, ці вы згодныя з тым, што уварванне з Беларусі гэта такі не самы найлепшы варыянт, калі разглядаць умацаванне, якое робяць украінцы на мяжы, але тым не менш Пуцін хіба што логікай не карыстаецца ў гэтых пытаннях? Ну так, я згодны, і я цешуся, гледзячы на Украіну, тое, што украінцы за гэты год выраслі, яны больш не слухаюць тое, што ім кажа Хренін ці Лапоці, іншыя там слугі Лукашенка ці Пуціна, тое, што рыхтуюцца да абароны. Што тычыцца магчымага удзелу беларускіх сіл у гэтай вайне, то я б паставіў на тое, што можа адбывацца пэўная эскалацыя, нейкі справакаваны памежны канфлікт, які не будзе мець такой інтэнсіўнасці, але ўсё ж такі будзе вымушаць Украіну трымаць самыя пэўныя сілы для прыкрывання. Ну, ці там імітаваць гатоўнасць удару ў кірунку Ровенскай АЭС, ці там ствараць небяспеку пераразання лінію снабжэння з боку захаду. Вось гэта, я думаю, будуць рабіць беларускія і расійскія генералы. Я спадзяюся, што гэта не адбудзецца, але, на жаль, верагоднасць гэта ацэню як высокую. Дзякую спадарству за гэтую размову. У нас маімі спадарства гостьмі быў Александр Атрошченко, журналіст выдання «Рэформбай», а на сувязі з намі таксама быў Дзяніс Трубецкі, карэспандэнт нямецкіх сродкаў масавай інфармацыі ва ўкраіне. На гэтым наше выданне завяршаем. У студыі для вас працавала Анастасія Русецкая. Дзякую спадарству, што цягам гэтай гадзіны былі з намі, і зычу спакойнага вечара.